Менску мініравалі дзіцячую паліклініку. Бяспраўнікам дазволяць сядаць за стырно. Лукашенко скардзіцца на адсутнасць лішніх грошай для Палесся, а падрэчыцца ў выбухі. Мяне завуць Руслан Ігнатовіч, і гэта праграма «Белсат онлайн». Поехали. Беларускія і літоўскія памежнікі правялі сустрэчу на мяжы. Яна адбылася 18 лістапада у пункце пропуску Лаворышкес. Бакі абмеркавалі пытанні барацьбы супраць праўнай дзейнасцю на мяжы. Працоўная сустрэча прайшла на ўзроўні намеснікаў галоўных памежных упаўнаважаных. Бакі абмеркавалі наяўнае становішча на беларуска-літоўскім участку мяжы, а таксама шляхі супрадзеяння незаконнай міграцыі і барацьбы з кантрабандай па-за пунктамі пропуску. Пра гэта распавялі ў Дзяржаўным памежным камітэце Беларусі. Нагадаем, раней Літва заяўляла, што можа адкрыць мяжу да 30 лістапада. Старшыня камітэту Сейму ў замежных справах Рэмігіюс Мотузас 18 лістапада заявіў, што пастанова адкрыць памежныя пераходы будзе залежаць ад вынікаў гэтых тэхнічных перамоваў. На нарадзе, прысвечанай развіццю Палесся, Александр Лукашенко фактычна прызнаў, ягонае гучна перадвыбарчае абяцанне палепшыць жыццё палешукам да 2030 года буксуе праз адсутнасць сродкаў. Дзяржаўная праграма ахоплівае 9 раёнаў з насельніцтвам 350 тысяч чалавек. Але нават паводле афіцыйных звестак бракуе каля 400 мільёнаў рублёў. Гэта 6% ад запланаванага бюджэту. Такім чынам, адзін з ключавых пунктаў ягоных папярэдніх абяцанняў не займеў дастатковага фінансавання. Чыноўнікам загадалі тэрмінова шукаць фінансавыя крыніцы, хоць адкуль яны з'явяцца ў цяперашняй эканамічнай сітуацыі, Лукашенко не патлумачыў. Асобна ён ізноў вярнуўся да ідэі адраджэння даражэзных дняпроўска-бухскіх каналаў. Сам Лукашенко прызнаў, калі ён убачыў прапанаваныя разлікі, у вачах пацямнела, бо праект патрабуе гіганцкіх сродкаў, якіх дзяржава відавочна не мае. Пры гэтым праблемы Палесся, засухі, абмялення рэк, меліярацыйныя сістэмы застаюцца без рэальных захадаў. Замест канкрэтных крокаў ізноў абяцанні і дыскусіі пра далёкую перспектыву, у той час, як рэгіён працягвае губляць людзей, працоўныя месцы і інфраструктуру. Жыхары Рэчыцкага раёну зноў пачулі выбухі. На Гомельшчыне працягваюцца сейсмавыведчыя працы. Паводле афіцыйных паведамленняў, падрывы адбываюцца каля Васілевічаў, Ведрыча, Лубнога і Рассвету. Улады запэўніваюць, баяцца няма чаго. Усё ў межах плану і пад кантролем спецыялістаў. Мясцовым жыхарам прапануюць, цытата, захоўваць спакой, сцвярджаючы, што працы не нясуць пагрозы ні людзям, ні іхнай маёмасці. Сейсмавыведка – звычайная тэхнічная працэдура для вывучэння падземных пластоў. Але ў краіне, дзе давер да афіцыйных тлумачэнняў нізкі, любыя выбухі выклікаюць натуральную трывогу. І да надзвычайных здарэнняў сёння падраздзяленні МНС зліквідавалі пажар на тэрыторыі індустрыйнага парку «Вялікі камень». Па прыбыцці да места выкліку назіралася задымленне на даху бытавога будынку. У міністэрстве паведамляюць, што ратавальнікі аператыўна справіліся з пажарам. Пацярпелых няма. У ліквідацыі наступстваў здарэння ўдзельнічалі 4 адзінкі тэхнікі МНС. Прычыны здарэння высвятляюцца. Сёння ноччу на лінію 112 паступіла паведамленне пра пажар у кватэры шматпавярховага дому на вуліцы Дзяржынскага ў горадні. Па прыбыцці падраздзяленняў МНС з вокнаў кватэры на другім паверсе ратавальнікі пабачылі клубы дыму. Гарэла кватэра. Падчас выведкі ўнутры памяшкання пажарныя знайшлі 62гадовую гаспадыню і вынеслі яе на свежае паветра. Медыкі шпіталізавалі жанчыну. З суседніх кватэраў давялося выводзіць яшчэ 4 чалавек. У тым ліку дзіця. Медычная дапамога ім не спатрэбілася. Пажар быў зліквідаваны. Ніхто не пацярпеў. У нашай краіне прапаноўваюць дазволіць некаторым кіроўцам, пазбаўленым правоў, працаваць за стрыном. Адпаведны законапраект апублікаваны на партале prava.by. Ініцыятыва прадугледжвае змяненне 2 новых артыкулаў працэсуальна-выканаўчага кодэксу аб адміністратыўных правапарушэннях. Зняць пазбаўленага правоў пакарання плануецца толькі ў вызначаных выпадках, напрыклад, паводле хадатайніцтва кіраўніка мясцовага выканкаму. Выключэнне будзе дзеяць для працы на колавых трактарах і самаходных машынах, за выключэннем катэгорыі А. Пры гэтым чалавек не павінен мець адміністратыўных пакаранняў або судзімасці за кіраванне без правоў або ў нецвярозым стане.
Працоўная дзейнасць за стырном будзе дазволеная толькі пасля заканчэння паловы тэрміну пакарання. Яшчэ адна умова – стаж працы не меншы за 2 гады. У Менску вечарам 17 лістапада адбыліся 2 дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам пешаходаў. І абое на суседніх вуліцах Ангарскай і Герасіменкі. Прыкладна о 17:50 на вуліцы Ангарскай 25-гадовы кіроўца Ауді паводле папярэдняй інфармацыі не саступіў дарогі 19-гадоваму пешаходу і збіў яго на нерэгуляваным пешаходным пераходзе. Хлопца даставілі ў больніцу. Ужо праз 40 хвілінаў каля паловы на 7 аналагічнае ДТЗ адбылося на вуліцы Герасіменкі. 54-гадовы кіроўца Крайслера, рухаючыся праз нерэгуляваны пераход, таксама не саступіў дарогі пешаходу. Пацярпелая 34-гадовая жанчына была шпіталізаваная. У Менску сілавыя ведомствы правяралі паведамленне пра мініраванне 3-й гарадской дзіцячай паліклінікі. Як паведамілі ў адміністрацыі Кастрычніцкага раёну сталіцы, медычная дапамога была часова прыпыненая, а тэрыторыю абследавалі сапёрна-піратэхнічныя службы. Паводле інфармацыі ГУС Менгарвыканкаму трывога не пацвердзілася, выбуховых прыладаў не знойдзена. Міліцыя высвятляе асобу, якая паведаміла пра мініраванне. Учора такая ж самая сітуацыя адбылася са сталічным дзіцячым садком нумар 7. За заведама непраўдзівае паведамленне пра небяспеку ў Беларусі прадугледжаная крымінальная адказнасць да 7 гадоў пазбаўлення волі. А тым часам камісія па нацыянальнай бяспецы Літвы рэкамендавала адкрыць мяжу з Беларуссю ўжо заўтра. На гэтым у нас усё. Калі для вас гэта бяспечна, то прыкідайце каментары пад гэтым відэа і дзяліцеся ім з сябрамі. Падпісвайцеся на нашыя каналы і сацыяльныя сеткі. З вами быў Руслан Ігнатовіч і да сустрэчы ў наступных эфірах.